Дорогие браты и сестры, сегодня першым чынам хочется павіншаваць кожнага з вас з нашай урачыстасцю. Бо урачыстасць святых арханёлаў Міхала, Габрыэля і Рафала асаблівым чынам падкрэсліваючы арханёла Міхала, заступніка нашай парафіі, просячы ўсе патрэбныя ласкі для кожнага з нас, для ўсіх нашых сем'яў і апекі і абароны ад злога духа. Гэты образ Марыі, маці міласэрнасці, будзе нагадваць нам пра непарыўную сувязь, якая існуе паміж Божай Маці, Хрыстом і яго касцёлам. Гэта Слова Божие.
серця дякую вам за те, що ви єсть. І від серця віншую со святом святого Михайла Архангела.